Шановные сябры, мне здаецца, што зараз на нашых вачах палітычная кар'ера Владзіміра Пуціна ідзе да свайго закату. А за Пуціным у хуткім часе і Лукашенка. Паглядзіце, што здарылася з гэтым парадам. Як толькі стала вядома, што украінская эскадрылья можа ўзяць удзел у паветранай частцы гэтага параду, што здарылася? Здавалася б, нацягнуць супрацьпаветранай абароны, ніякія дроны там не даляцяць да Масквы. Але паглядзіце, у 25-м годзе на параду Маскву прылятаў Кім Чен Ын. А ў гэтым годзе галоўны госць гэта Александр Лукашенко. І як бы з Александром Рыгоровичам чаго не здарылася у Менску па вяртанні з гэтага парада. Вось што цікава. Давайте сашыць за Лукашенкам. Дарэчы, за Пуціным таксама з'яўляюцца інсайды са спасылкай на выведкі, што для Пуціна актуальныя пагрозы, звязаныя з магчымымі замахамі або нават дзяржаўным пераваротам. Называюцца магчымыя выканаўцы. Экс-міністр абароны Шойгу. Пуціна ўжо не любяць карацей, як раней, з ім можа здарыцца тое, што і з імператарам Мікалаем II. Каб унікнуць канца, яму патрэбныя Лукашенка і Беларусь. А гэта сведчыць, што ў Беларусі наперадзе лёсавызначальныя падзеі.